Спадарства, на гэтым тыдні здарылася надзвычайна радасная навіна. Чалавек, які правёў больш за год у змаганні з сістэмай, бо яго намагаліся экстрадаваць у Беларусь з Сербіі. Але нічога не атрымалася і перамагла ўсё ж такі праўда. Журналіст, рэжысёр, актывіст Андрэй Гнёт у еўразвязе. Яму удалося пакінуць Сербію. Як гэта ўсё атрымалася, крышку заслона была прыадкрытая на прэсавай канферэнцыі ў Берліне напярэдадні. А ўжо цяпер першае інтэрв'ю менавіта для нашай праграмы. Андрэй Гнёт, журналіст, рэжысёр і актывіст на відэасувязі, а таксама юрыстка ВКБ Лоерс Ганна Мацееўская. Вітаю спадарства у нашай праграме. Вітаем, дзякуй за запрашэнне. Добрый вечер. Дзякую ўсім за запрашэнне і дзякую ўсім за нашу агульную барацьбу. Ганна, я вас надзвычай таксама рады бачыць, але перадусім рады бачыць Андрэя ўжо ў іншай краіне, у еўразвязе, у іншым статусе і віншую. Я памятаю нашу апошнюю размову, калі у вас на назе яшчэ была гэтая блакада, вы былі пад хатнім арыштам. Ёсць адчуванне свабоды цяпер? Ну, ведаеце, пакуль што ў мяне адчуванняў якіх асаблівых пакуль што няма. Яны толькі прачынаюцца, бо ўсе адчуванні я намагаўся ў сябе зачыняць, выключаць. Але, канешне, зараз, ведаеце, нават калі я шкарпэткі адзяваю, дык раней гэта было цяжка, бо гэта быў такі бранзалет вялікі. А цяпер нічога няма. Я такі, гэта адбываецца наўпрост вось так проста, і нічога там мне не баліць. Канешне, я адчуваю, што я ўжо не пад хатнім арыштам, і я адчуваю, што мяне ўжо не экстрадыруюць, і ніякіх катаванняў і смерці, напэўна, ўжо не будзе. Калі бы пабачылі першы фотаздымак у Ганны на Фейсбуку, я адразу схапіў тэлефон, пачаў пісаць у рэдакцыю: паглядзіце, што адбылося, трэба пільна гаварыць пра гэта, трэба пільна паведамляць пра гэтую навіну. Ганна, якое, уласна, ваше ўражанне было пасля таго, што адбылося? Бо вы, літаральна, не ведаю, дзесяткі кілаграмаў дакументаў зрабілі для таго, каб гэта адбылося. Шчыра кажучы, я яшчэ не маю такога, мы яшчэ нават не адцэлебравалі, шчыра кажучы, гэта. Усё яшчэ мы знаходзімся ў нейкім такім стане, ведаеце, вось гэтай павышанай, не ведаю, там увагі і так далей, тым больш, што трэба пазначыць, што юрыдычна справа яшчэ не скончылася ў Сербіі. Мы, канешне, скарысталіся тымі, можна казаць, кручочкамі, так, юрыдычнымі, якія нам дазвалялі на некаторыя акенца магчымасцяў. Вось таму Андрэй, у дачыненні да Андрэя не магла быць ужо прымянена мера прысячэння, то бок дзякуючы таму, што нам удалося працягнуць гэтую справу год. Менавіта ўжо не магло быць хатняга арышту, але тым не менш заставацца ў Сербіі далей, тым больш без бранзалеткі было таксама небяспечна, бо, ведаеце, у Сербіі ўсё ж такі такое становішча, пры якім нават часам лепш мець нейкі, ведаеце, такі увагу ад старонкі паліцыі, ніж не мець. Таму, я, шчыра кажучы, яшчэ заходжуся хіба што таксама ў такой эйфарыі. Скажу вам шчыра, адчуванне таго, што ты прычыніўся да таго, што было ўратавана чыесьці жыццё, бо я гэтую справу так менавіта трактую, бо Андрэю пагражала ў Беларусі пыткі, пагражала таксама рызыка для яго жыцця было, таму пры экстрадыцыі ў Беларусь гэта было абсалютна рэальным. Таму адчуванне таго, што чыесьці жыццё ўратавана, і ўвогуле, што столькі людзей прычынілася да гэтага, я не маю, ведаеце, цяпер не ведаю, як знайсці тыя словы тых, хто нас падтрымліваў. Я лічу, што за гэтым сукцэсам стаіць насамрэч кожны беларус, які падтрымліваў Андрэя, бо трэба разумець, што нават той, хто заданаціў 1 еўра, ён даў яму магчымасць пазбегнуць сербскай турмы. А дзякуючы таму, што Андрэй менавіта быў таксама на хом-арэсце, то бок пад дамашнім арыштам, ён мог змагацца за сваю свабоду. Таму дзякуй кожнаму, кожнай арганізацыі, кожнаму беларусу, кожнаму замежніку, які нас падтрымліваў. Канешне, я заўсёды паўтараю гэтыя словы. Беларусы крутыя, пагэтаму ўсё гэта атрымалася. Андрэй, ці ёсць таксама нейкая такая свядомасць, што гэта другі шанец, другое нараджэнне?
Ну, ведаеце, ну так, але я б не назваў гэта шансам. Я назваў гэта ну, такім абсалютна усведамленным, ведаеце, вось хвалююся, чымсьці вельмі усведамленным, бо што такое шанец? Шанец гэта тое, што вам даецца, і вы да гэтага ну, не маеце ніякага дачынення. А я, ведаеце, выгрызаў гэтую свабоду. Я выгрызаў, як з каменя гэта ўсё. Я змагаўся кожны дзень, я прачынаўся кожную раніцу і заснаў кожную ноч толькі з аднымі думкамі, што я буду змагацца і што я не буду здавацца. Таму, канешне, я не скажу, што гэта шанец, але я скажу, што гэта мая магчымасць пачынаць будаваць нейкае новае жыццё з нейкімі новымі адценнямі, канешне. І, канешне, ўжо, ведаеце, няма таго, што раньш было. Ужо ўсё зараз будзе па-новаму. І дарэмна яны мяне чапалі. Калі няма такой салідарнасці, Андрэй, то ці можна ўсё ж такі такі шанец атрымаць самому, нават калі тое, што вы кажаце, я ведаю гэта, што вы зранку да ночы змагаліся? Слухайце, вось я буду шчырым вельмі тут, і тут мы, канешне, маем праблему, бо калі ты апынуўся ў такой сітуацыі, калі нехта апынецца ў такой сітуацыі, то абсалютна незразумела, што рабіць. І нават калі ты пачынаеш там крычаць і лямантаваць налева-направа «help», «дапамажыце», то трэба разумець, што можа ніхто і не прыйдзе. А калі нават нехта прыйдзе, то гэтых намаганняў будзе недастаткова. Гэта вельмі цяжка. Ведаеце, у нас няма нейкай такой адзінай арганізацыі, якая комплексна будзе выцягваць людзей з такой вялізнай бяды. Я вось рэальна паўтарую словы Ані, бо тысячы і тысячы людзей, дзесяткі розных арганізацый грамадскіх і палітычных, кропля за кропляй, крок за крокам змагаліся за вызваленне і за ўратаванне аднаго жыцця. І гэта вельмі быў цяжкі і доўгі працэс, гэта цэлы ланцужок розных крокаў, якія рабіліся. Это кожная кропелька, якая падала, і вось атрымалася такая крытычная маса і вялізны вадаспад, які скончыўся добра, і дабро перамагло. І яшчэ я хацеў бы сказаць пра салідарнасць. Ведаеце, да нас далучыліся не толькі беларусы, да нас далучыліся украінцы, рускія, сербы, палякі, брытанцы, амерыканцы. Да мяне прылетала амерыканская жанчына з Амерыкі, з Вашынгтона, пенсіянерка, ніякая не актывістка, якая наўпрост прачытала стейтмент CPJ, Committee to Protection Journalist, наконт мяне, і яна таксама выратоўвала мяне. Яна хадзіла нават у амерыканскую амбасаду ў Сербіі, у Белградзе, і патрабавала, каб амбасадор сербскі, амерыканскі ў Сербіі, хватаўся за мой кейс і выцягваў мяне з гэтай сітуацыі. Таму, ведаеце, столькі людзей дапамагала, і вось мы такою грамадою вялізнай, салідарнай, вось выратоўвалі чалавечае жыццё. Мяне гэта вельмі ўзрушыла, але трэба разумець, што лепш у такія сітуацыі не пападаць. Лепш не ездзіць таксама ў Сербію і ў іншыя небяспечныя краіны. Ганна, гэта калі мы чуем пра гэтую салідарнасць, усё ж такі пра закон, пра права ці пра дамоўленасці, бо ведаю, што на палях Анна Святлана Ціхановская таксама сустракалася з прадстаўнікамі Сербіі, і пасля гэтага справа рушыла. І так і не, можа удакладню. І адно, і другое. Перш за ўсё, нам трэба было выйграць 2 суды. То бок без гэтага ўвогуле не было б ніякай сустрэчы з палітыкамі іншага ўзроўню. Гэта першае. Другое, гэта таксама медыяльная падтрымка, бо трэба разумець, што за кулісамі таго, што адбывалася, былі выпрацованы стратэгіі. Гэта не толькі пра закон, гэта таксама пра тое, ці мы кажам громка пра гэты кейс, ці мы ўсё ж такі неяк паціху спрабуем гэта вырашаць. Была прынята стратэгія, што мы ўсё ж такі громка пра гэта заяўляем, і таму грукаемся ўсе дзверы. Трэці аспект – гэта тое, што будучы 24/7 з Андрэем у каардынацыі, у таксама камунікацыі, да нас паступіла інфармацыя ад саміх дыпламатаў з Нарвегіі, з Германіі,
і таксама аб тым, што ў гэтай краіне ўсё ж такі апошняе слова можа быць за Вуйчычам. Таму я скантактавалася менавіта з ранакам вечоркам, і мы напісалі з Марыяй Колесавай-Гудзілінай такі прыкладны ліст, які можна было б да яго накіраваць. І у межах гэтага мы прасілі аб адным. І гэта тычыцца выключна закону. Таму што год і пасля яго ўжо не было магчымасці, каб была прымянена мера прысячэння ў дачыненні да Андрэя. Тое, пра што мы вельмі хваляваліся, гэта міграцыйнае права, таму што у Андрэя не было ніякай печаткі, і было рэальная рызыка таго, што калі б ён прыехаў бы на мяжу, каб паспрабаваць выехаць з Сербіі, бо ўжо не было бы хатняга арышту, то бок тэарэтычна ён можа прыехаць у аэрапорт, але было рызыка, што яму могуць менавіта забараніць выезд з краіны і таксама зачыніць яго ў такі спецыяльны лагер зачыненага тыпу. І вось каб гэта на абсалютнае рашэнне памежніка. То бок выпускаць яго для таго, каб ён трапіў у лагер пасля турмы, пасля хатняга арышту мы не маглі. Мы не маглі гэтым рызыкаваць і даваць гэта проста вырашаць звыкламу памежніку, які, можа быць, першы раз бы прымаў такое рашэнне. І вось тут мы падстрахоўваліся, не буду, гэта праўда, тут мы падстрахоўваліся, таму менавіта спрацавала тут шмат чаго. Не было, ведаеце, нейкіх такіх перамоваў па палітзняволенаму гнёту, бо ён тады меў такі статус, які могуць сабе людзі ўяўляць. Не, такога не было. Было, напэўна, прад'яўлена таксама тое, што яго ўжо на гэты момант была віза. Было таксама прад'яўлена, што пашпарт мы таксама абаранілі як юрысты, то бок у яго заставаўся гэты пашпарт, была канкрэтная нямецкая віза, і было гэта ўсё прад'яўлена адміністрацыі з просьбай, калі ён з'явіцца менавіта ў аэрапорце, каб да яго не прымяняліся тыя меры, якія маглі быць, але не мусілі быць прымяняныя з пункту гледжання міграцыйнага заканадаўства. І таксама я хочу дапоўніць, што, глядзіце, мы там, насамрэч, гэта было не публічна, не вельмі публічна, але мы ціснулі з двух бакоў. З аднаго боку НАУ і Пал Палыч Латушка праз польскі сенат пісалі афіцыйныя запыты ў сербскую скупшчыну. Гэта сербскі парламент. А сербскі парламент гэта вельмі уплывовы орган. Ведаеце, ён сапраўдны, гэта не тое, што нейкая дэкарацыя. З іншага боку, офіс Светланы Ціханаўскай кантактаваў з адміністрацыяй Вучыча. З іншага боку, сербскія і беларускія адвакаты кантактуюць з судом. Таму што, а хто з судом будзе працаваць? Таму што ўсё павінна атрымлівацца па літарах закона. І яшчэ адзін адвакат заўсёды быў на сувязі з еўрапейскім судом па правах чалавека, які маніторыў сітуацыю, і ў любы момант мы бы падключалі яшчэ і еўрапейскі суд па правах чалавека. І вось над гэтым усім з усіх бакоў былі шматлікія грамадскія аб'яднанні, вялікія і маленькія, нават рускае демократическое общество, гэтыя валанцёры дапамагалі мне непасрэдна ў Сербіі, ў Белградзе, бо там нікога не было, акрамя іх. І гэта не беларусы былі, гэта былі іншаземцы. І яны дапамагалі мне вельмі, яны ежу мне прыносілі, сербы мне ежу прыносілі. І над усім гэтым асобна вельмі важная частка – гэта медыя, за што я хачу падзякаваць і сказаць вялікая падзяка ўсім нашым медыя, і не толькі нашым, замежным медыя, па ўсяму свету медыя, таму што вялізная медыя салідарнасць, яна таксама на гэта паўплывала, бо зло робіцца ў цішыні. І медыя не даюць рабіцца гэтай цішыні. Ну і яшчэ я хочу сказаць пра творчых людзей. Ніхто не ведае. Вось той ліст, які зрабіла Беларуская незалежная кінаакадэмія супольна з еўрапейскай кінаакадэміяй, які падпісаў Педро Альмадовар, Вім Вендерс, Святлана Алексіевіч, Жульет Бінош. Ведаеце, Агнешка Холланд таксама. Агнешка Холланд. Можа, гэта таксама паспрыяла, бо я насіў гэты ліст персанальна ў адміністрацыю Вучача, у Міністэрства юстыцыі, у сербскую скупшчыну прэм'ер-міністру, міністру культуры. Вось што толькі мы не рабілі. І ўсё яно крок за крокам з усіх бакоў уплывала і спрыяла таму, што было выратавана чалавечае жыццё. І гэтая справа, яна была, па сутнасці, такім жывым арганізмам. Мы вельмі цешымся, што мы таксама уклалі сваю кроплю і цешымся, што бачым вас на волі. Дзякуй, Ганна, за велічэзную працу, якую мы таксама разам назіралі.
І таксама міргаем вокам у кірунку афіцыйнага Менску, бо гэта іхная параза, з якой усе разам таксама цешымся. Андрэй Гнёт, Ганна Маціеўская, дзякуй за гэтую размову.